Прывітанне, сябры. Знайшоў для вас два цікавыя словы. Ці адно? Не, два. Справа ў тым, што як націск паставім, такі і сэнс будзе. Галіцца і галіцца – вось гэтыя словы. Пачнем з першага. Што такое галіцца? Галіцца па-руску – гэта пасягаць, заріцца. У беларускай мове як сінонім можна выкарыстоўваць слова «квапіцца». Самы распаўсюджаны выраз з гэтым словам – галіцца на чужое дабро. Чаго тут хаваць? Ёсць і такія людзі сярод нас, якім усё мала і мала, і яны яшчэ галіцца на чужое дабро. Але памятайце, што гэта ўжо злачынства. Але калі мы націск паставім на другі склад, то атрымаем слова «галіцца», якое зусім не мае адмоўнага адцення, бо галіцца – гэта брыцца. Хтосьці старанна голіцца кожны дзень, а хтосьці, наадварот, адпускае густыя вусы ці доўгую бараду. Кожнаму сваё. Гэта тычыцца і першага, і другога слова. Да сустрэчы, сябры, усяго добрага.